можете поздравить Республику Беларусь. Мы избрали президента. Палітычная кампанія пад назвай «Прэзідэнцкія выбары» закончылася тым, што ўсе чакалі, і ніякіх сюрпрызаў тут не адбылося. Лукашенко Александр Григорьевич, 86,82%. Іншая справа, што любыя выбары, нават і ў недэмакратычных краінах, павінны стаць ці могуць стаць некай кропкай адліку для пераменаў у палітыцы. Палітыцы вонкавай, палітыцы ўнутранай. І невыпадкова ж Лукашенко правёў гэтыя выбары на паўгода раней тэрміну. З некай жа мэтай гэта было зроблена, ён хацеў атрымаць нейкія вынікі, якія б далі яму магчымасць далей кіраваць краінай. То бок атрымаць дадатковую легітымнасць, якую ён не адчуваў пасля 2020 года. Можа, таму ён і пайшоў на гэтыя выбары, каб выйсці у статусе пераможцы. Бо пасля 2020 года вось гэты статус чалавека, які пацярпеў паразу, вельмі моцна яго псіхалагічна прыгнятаў. І вось гэтыя выбары павінны былі бы даць яму статус пераможца. Ну, але калі атрымаў статус пераможца, то можна было б неяк перадыхнуць і пачаць некія перамены ў палітыцы. Ці атрымаў Лукашенко новую легітымнасць? Вельмі сумнеўна. Калі казаць пра прыхільнікаў Лукашенко, то яны ўспрынялі гэтыя выбары як чарговы тэхнічны момант. Ну, яшчэ раз прыйшлі, яшчэ раз прагаласавалі і нічога не мяняецца. Калі казаць пра праціўнікаў Лукашэнкі, то наўрад ці ён у чымсьці іх пераканаў. Ну, можа, сярод аўдыторыі нейтральнай, сярод людзей, якія ў палітычным сэнсе хістаюцца, вось гэтая прымусовая легітымнасць і мела свой эфект, але мы добра ведаем, што гэтыя велізарныя лічбы падтрымкі ў дыктатарскіх рэжымах мала пра што кажуць. Дастаткова з'явіцца на нейкі час альтэрнатывы, як увесь гэты рэйтынг пачынае сыпацца, што беларусы добра бачылі ў 2020 годзе. І сам Лукашенко не надта ўпэўнены ў тым, што краіна будзе расквітаць, бо падчас выбарчай кампаніі ён увесь час падкрэсліваў, 2025 год будзе нелёгкім годам, будзе цяжкім годам, бо не вельмі добрая эканамічная сітуацыя ў Расіі, з якой Беларусь моцна звязана. Што наконт галоўнай палітычнай тэмы Беларусі ўнутры краіны, то бок тэмы палітвязняў, тэмы палітычных рэпрэсій. Нема пакуль нейкіх прыкметаў таго, што ў гэтым плане палітыка будзе мяняцца. Больш за тое. Якраз на фінішы кампаніі з'явілася інфармацыя пра тое, што цяпер, аказваецца, пратэставаць супраць Лукашенка нельга не толькі ўнутры Беларусі, но і за межамі. І прадстаўнік генеральнай пракуратуры заявіў, што вось тыя пратэсты, якія адбыліся ў дзень выбараў 26 студзеня, ўжо выявілі 365 чалавек, адносна іх будуць крымінальныя справы, будуць забіраць маёмасць, прычым не толькі маёмасць іх, але і, як абмяркуюць улады, можа, калі маёмасць запісана на другую асобу. Здавалася б, які страх Лукашэнкі перад пратэстамі за мяжой? Ну, няхай бы пратэставалі там у Вільні, у Варшаве, але, аказваецца, і гэта нельга. То бок, невялікай пагрозы тут, здаецца, няма, але тут дзейнічае проста элементарная помста. Што тычыцца вонкавай палітыкі, вонкавага чынніка. Пакуль мы бачым рэакцыю з боку Захаду, якая сведчыць пра тое, што ніякай новай легітымнасці Лукашенко не атрымаў з гэтага боку.
Праўда, ён спрабуе завязаць нейкія кантакты з новай адміністрацыяй Злучаных Штатаў, і дзеля гэтага была вызвалена амерыканская грамадзянка, якая зусім недавно апынулася ў Беларусі за кратамі. Што тычыцца іншых краін, якія не ўваходзяць у тое, што называецца калектыўны захад. Ну, вось Лукашенка павіншавалі каля 2 дзесяткаў кіраўнікоў дзяржаў. Ну, з улікам таго, што на планеце звыш 200 краін існуе, як бы віншавання не шмат, я б сказаў. Больш за тое, вось тыя візіты замежныя, якія анансаваны Лукашенка, неяк вакол іх адбываюцца цікавыя рэчы. Вось нібыта першы візіт Лукашэнкі павінен адбыцца ў Расію. Але прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пескоў заявіў, што ў графіку Пуціна ніякіх сустрэч з Лукашенка няма. Ну, хаця б мог бы пра гэта і не казаць, ну, але вось як бы такая падкрэсленая канстатацыя. Потым Лукашенка анансаваў візіт у Кітай. Але ў віншаванні Сі Цзіньпіна з нагоды нібыта перамогі Лукашэнкі на прэзідэнцкіх выбарах нічога няма пра тое, што мы вось чакаем вас, Александр Ігорович, хуткім часам у Пекіне. Так што асаблівых выбітных вынікаў ад гэтай перамогі Лукашэнкі пакуль не бачыцца.